Як открыць уласную справу, дзе атрымаць неабходную інфармацыю і фінансавую падтрымку. Практычныя парады і натхняльныя гісторыі ад маладых паспяховых прадпрымальнікаў. Усё гэта аб'ядноўвае новы цыкл перадач тэлерадыёкампаніі «Гомель» «Бізнес-план». У першым выпуску перадачы гаворка пойдзе аб бізнесе ў сферы IT. Вопытам адкрыцця уласнай справы з тэлегледачамі падзеліцца дырэктар кампаніі па распрацоўцы мабільных гульняў Уладзімір Цімашко. Так само с выпуску можно будет доведаться об тем, как отримать грошовую субсидию на реализацию вашей бизнес-идеи. Глядите передачу «Бизнес-план» сегодня у 19:20 на телеканале «Беларусь-4».